У імя Айца і Сына і Духа Святого, Пан з вами. Браты і сёстры, мы сёння гэты дзень ушаноўваем мучаніка святога Яна Непамука, чэшскі мучанік, які, адстойваючы веру, не паддаўся пад уплыў, націск уладара Прагі, чэшскага ўладара, і за гэта паплаціўся сваім жыццём. Быў забіты, скінуты ў рэчку Валтава і такім чынам усхваліў Бога, не адступаючы ад таго, чаму Пан Езус вучыў. Таму і наша сённяшняя малітва, хай праз заступніцтва гэтага святога, будзе вартая ў вачах Бога, але таксама хай дапамагае нам быць адважнымі у тых момантах, часамі сапраўднага мучаніцтва ў нашай штодзённасці, калі мы адстойваем тое, што для нас вартая, Божыя справы. Гэта святая мша ахвяравана ў інтэнцыі аб Божым благаслаўленні, апецай Найсвяцейшай Марыі Панны, аб ласцы здароўя і хуткага выздараўлення для Уладзіміра. Стоячы перад Панам, прызнаемся, што мы слабыя і грэшныя. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Хрысте, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, для хвалы Твайго касцёла Ты усклаў на святога Яна Непамука вянец мучаніцтва. Дай нам сілу па яго прыкладу стаць падобнымі да Хрыста у яго цярпенні і смерці, і так увайсці ў вечную радасць праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні некаторыя з тых, хто прыйшоў з Юдэі, вучыў братоў: калі не будзеце абрэзаныя паводле звычаю Маісея, не зможаце быць збаўленымі. Калі распачалася немалая спрэчка і змаганне Паўла і Барнабы з імі, было вырашана, што Павел і Барнабы і некаторыя іншыя з іх пойдуць у гэтай справе да апосталаў і старэйшых у Єрусалім. Яны ж, пасланыя касцёлам, праходзілі праз Фінікію і Самарыю, расказваючы пра навяртанне язычнікаў, і вельмі ўзрадавалі ўсіх братоў. Калі прыйшлі ў Єрусалім, былі прынятыя касцёлам, апосталамі і старэйшымі, распавялі яны, што Бог учыніў з імі. Тады паўсталі некаторыя з кола фарысеяў, якія паверылі і казалі: трэба абразаць язычнікаў і загадаць ім, каб яны захоўвалі закон Маісея. І сабраліся апосталы і старэйшыя, каб вырашыць гэтую справу. Гэта Слова Божае. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Узрадаваўся я, калі мне сказалі: пойдзем у дом Пана. Вось стаяць нашыя ногі у брамах Тваіх, Єрусалім. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Єрусалім пабудаваны як горад, дзе ўсё злучана ў адно. Туды ўзаходзяць пакаленні Пана. Каб паводле сведчання Ізраэля праслаўляць імя Пана. Там стаяць судовыя троны, троны дому Давіда. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Заставайцеся ўва мне, а я ў вас, кажа Пан, хто застаецца ўва мне, той прыносіць багаты плён. Аллелуя, аллелуя.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єзус сказав своїм вучням: «Я сапраўдная виноградная лоза, а Отец мой виноградар. Кожную галінку во мне, якая не приносить плоду, ён адразае, і кожную, якая дае плод, ён ачышчае, каб давала яшчэ больш плодоў. Вы ўжо чыстыя, дзякуючы слову, якое я сказал вам. Заставайцеся ўва мне, а я ў вас. Як галінка не можа прынесці плоду сама сябе, калі не застанецца ў винограднай лозе, так і вы, калі не будзеце ўва мне. Я виноградная лоза, вы галіны. Хто застаецца ўва мне, а я ў ім, той прыносіць багаты плён, бо без мяне нічога не можаце зрабіць. Хто не застаецца ўва мне, будзе выкінуты вон, як галіна, і засохне. І збіраюць іх і кідаюць у агонь, і яна згарае. Калі будзеце ўва мне, і словы маі у вас будуць, прасіце, чаго захочаце, і станецца вам. Гэтаму славіцца Отец мой, калі вы прынясеце багаты плён і станеце маімі вучнямі». Гэта слова Пана. Праз Езуса Хрыста, добрага пастара, які збірае людзей у сваім касцёле, каб абараніць іх ад зла і адарыць жыццём, узнясём да Бога нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб праз яго лучнасць з Хрыстом няспынна паглыблялася еднасць паміж усімі яго вернікамі. Цябе просім. Молімся за пастараў касцёла, каб іх служэнне садзейнічала перадольванню канфліктаў і вяло да сапраўднай еднасці. Цябе просім. Молімся за людзей, якія ў пошуках лепшай будучыні спадзяюцца толькі на сябе, каб здолелі прыняць Хрыста ў сваё сэрца. Цябе просім. Молімся за тых, хто трапіў у канфлікт з законам, каб распазналі і прынялі Божую волю. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, аб ласцы здароўя і хуткага выздараўлення для Уладзіміра. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб, вызнаючы адну веру і жывучы ва ўзаемнай любові, мы утваралі адну аўчарню Хрыста. Цябе просім. Божа, выслухай малітвы Твайго касцёла і дары ўсё чалавецтва верай у Твае абяцанні і надзеі на з мёртвых паўстанне да вечнага жыцця. Праз Хрыста, Пана нашага. Благословлены Ты, Пане Божа, сусвету, бо дзякуючы Твоей шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благословлены Ты, Пане Божа, сусвету, бо дзякуючы Твоей шчодрасці мы атрымалі віно, плод винограднай лозы, працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стала для нас напоем духоўным. Прыmy, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою духу пакоры са скрухай у сэрцы, а наша ахвяра, якую сёння складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Молитеся, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог, Отец усемагутны. Спрадвечны Божа, прымі ахвяру прымірэння і хвалы, якую мы складаем Твоей велічы, на ўспамін святога мучаніка Яна Непамука. Няхай яна прынясе нам прабачэнне грахоў і навучыць нас заўсёды складаць Табе шчырую падзяку. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. У горы сэрца. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойче, усемагутны вечны Божа. Ты праз мучніцтва святога Яна Непамука паказаў цуды сваёй ласкі, бо ён, наследуючы Хрыста, уславіў Твоё імя, праліўшы кроў за веру. Па Твоей волі моц выяўляецца ў слабасці.
Ты ўмацоўваеш слабых людзей, каб яны сведчылі аб веры праз Хрыста Пана нашага. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, полныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благословленный той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтай дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цел і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі, святым Янам Непамукам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Отца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, пусти нам правины наши, які мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу. Просим Тебя, Пане, збаў нас от усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, дарить Його супокоем и едностью, які живеш і валадариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёны і пакліканы на вячэру ягонную. Каштоўная ў вачах Пана смерць святых Яго. Молімся. Усемагутны Божа, мы з радасцю прынялі Тваё нябесныя дары, аддаючы пашану святому Яну Непамуку, які праліў кроў за веру, учыніках у святой Еўхарыстыі, абвяшчаючы смерць Твайго Сына. Мы разам са святымі мучанікамі сталі ўдзельнікамі Яго з мёртвых паўстання і славы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Зараз будзе выстаўленне на свяцёрства сакрамента і прачытаем літанне да Маці Божай. Amen. 12-гадовага Езуса знаходзяць у святыні. Як апошнюю старонку апавяданняў пра дзяцінства Езуса, евангеліст Лука прадстаўляе эпізод пілігрымкі 12-гадовага Езуса у Єрусалімскую святыню. Гаворка ідзе пра асаблівую падзею, якая пралівае святло на доўгія гады яго ўтойнага жыцця ў Назарэце. Праз гэты эпізод Езус падрыхтоўвае сваю маці да таемніцы адкуплення. На працягу 3 драматычных дзён, падчас якіх сын адлучаецца ад іх, каб застацца ў святыні, Марыя разам з Юзефам перажываюць прадвесце трыдума яго мукі, смерці ў васкрасення. Дазваляючы сваёй маці Юзефу адправіцца ў дарогу ў Галілею, не інфармуючы іх аб сваіх намеры застацца ў Єрусаліме.
Езус уводзіць іх у таемніцу таго цярпення, якое вядзе да радасці, і такім чынам папярэджвае будучае прадказанне сваёй мукі перад вучнямі. Паводле павядання Лукі, на зваротным шляху ў Назарэт Марыя і Юзаф пасля цэлага дня дарогі, заклапочаныя і занепакоеныя лёсам свайго дзіцяці Езуса, дарэмна шукалі яго сярод сваякоў і знаёмых. Яны вярнуліся ў Іерусалім і, знайшоўшы Езуса ў святыні, здзівіліся, убачыўшы, як ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы і пытаючыся ў іх. Езус паводзіць сябе незвычайна. І, безумоўна, адшуканне яго ў святыні на трэці дзень з'яўляецца для бацькоў адкрыццём іншага аспекту, звязана з яго асобай і місіяй. Такім чынам, з'яўляецца першы элемент у ланцугу падзеяў, якія дапамогуць Марыі паступова пераадольваць натуральную ролю, вызначаную ёй мацярынствам, каб аддацца служэнню місіі свайго боскага сына. У Іерусалімскай святыні падчас гэтай прэлюдыі сваёй збаўчай місіі Езус яднае з сабой сваю маці. Адгэтуль ён будзе не толькі той, якая нарадзіла, але будзе жанчынай, якая ўласнай паслухмяннасцю плану Айца зможа супрацоўнічаць у таемніцы адкуплення. Такім чынам Марыя, захоўваючы ў сваім сэрцы падзею як знамянальную, уваходзіць у новае вымярэнне свайго супрацоўніцтва ў збаўленні.